Похвалений Ісус Христос. Четвертая неделя Адвенту. Мы ўжо стаім на парозе тага вялікага свята Божага нараджэння. І Касцёл нам сёння дае в эту нядзелю сцэну звеставання, каб мы разважылі, такім чынам падрыхтаваліся да этой вялікай таямніцы. Сёння чытаем сцэну звеставання паводле святога Лукі, евангеліста. Гэта унікальна. Расказаць пра такую вялікую падзею, кардынальную падзею гісторыі чалавецтва, хрысціянства, уцелаўленні Божага Слова у такой сціплай форме. Калі мы параўнаем, напрыклад, версію Евангелія святога Яна, памятаем, колькі ўвагі апостол Ян удзяляе вось гэтаму слову, якое было перад векамі, якое жыло ў Богу, якое стварыла ўсё і потым сталася целам. Лука не. Ён вельмі сціпла пачынае апісваць гісторыю. І гэта Лука, гэта ягоны стыль. Апостол Лука, у адрозненні, напрыклад, ад апостола Яна, тэолага, які вельмі шмат распавядае пра святло, пра збаўленне, пра розныя формы збаўлення і гэтак далей, Лука збаўленне паказвае заўсёды ў гісторыі. Ёсць гісторыя чалавека, Захары, які нямы, потым размаўляе, Эльжбеты, а потым розныя гісторыі, якія пераплетаюцца ў Евангеліі, гэта добры самарянін, гэта Марта і Марыя, і ў гэтай гісторыі звычайных людзей ён распавядае пра збаўленне. Там мала філасофіі, там багаслоўе вось апавядаецца менавіта так, у простых знаках, у простых рэчах, у падзеях. І глядзіце, у такой сціплай форме мы чуем самую вялікую падзею, якая адбылася ў гісторыі чалавецтва. Вось так і напісана. У Назарэт да Дзевы Марыі быў пасланы ад Бога анёл. І ў гэтай гісторыі ёсць збаўленне. Гэта хоча перадаць нам Лука. І можа вельмі добра, бо мы павінны прызвычаіцца на парозе святаў Божага нараджэння да той сціпласці формы. Бо мы не павінны забываць, нягледзячы на ўвесь антураж нашых святаў, Пасхі альбо Божага нараджэння, што самыя галоўныя сімвалы нашай веры, самыя галоўныя знакі нашай веры, яны вельмі простыя. Гэта убогі жолаб і пусты гроб. Што Бог пакідае нам на зямлі вось гэтыя два вельмі убогія, вельмі простыя знакі. Мы прыйдзём да стаенкі, мы ўбачым сена, мы ўбачым гэта сена паводле нашай беларускай традыцыі нават у нашых дамах, што мае нам нагадаць пра эту убогасць знаку, які Бог нам дае, звычайнасць гэтага знаку. І мы вельмі модныя, незвычайныя, але прыйдзём да чагосьці вельмі звычайнага, каб яму пакланіцца, каб прысланіцца да этой звычайнасці. І вось гэта вельмі добра, каб мы не забыліся ў часе Божага нараджэння, што Бог праходзіць у гэта звычайнае жыццё, у звычайных знаках. І каб прачытаць гэтыя знакі, патрабуе ад нас звычайнасць, я б сказаў бы, нават убогасці нашай веры, убогасці нашых нават пачуццяў і нашай радасці. Я хацеў бы засяродзіцца толькі на адных словах арханёла Габрыэля, які кажа Марыі. «Вітай, Марыя, поўная ласкі», кажам мы. У арыгінале, конечно, это слово «рані» гучыць «радуйся». Арханёл Габрыэль не вітае Марыю, як звычайна вітаюцца яўрэі, шалом. Ён ужывае это слово «радуйся», менавіта «радуйся». «Радуйся, Марыя», чаму? Бо ты знайшла ласку ў Пана, бо Пан з табою. Браты і сёстры, это незвычайна. Хоча Бог нам сёння сказаць пра анёла Габрыэля. Мне табе радуйся. Штосьці незвычайнае, бо ты знайшоў ласку ў Пана. Але якую ласку? Што Бог са мной. Уявіце сабе, каб да кагосьці з вас знаёмых. Я патэлефанаваў альбо напісаў вам у кантакце. Слухай, маю для цябе вялікую радасць, але табе не скажу, скажу табе заўтра. Як вы мяне атакавалі і пыталіся, ну, Святославік, ну што там хочаце сказаць? Не, скажу табе заўтра, прыйдзі табе заўтра скажу. Колькі б вы навыдумвалі усялякіх версій, што б магло вам прынесці радасць? І потым вы прыходзіце, я кажу: «Пан з табою, ты знайшоў ласку ў Бога». І б сказалі: ну да, дзякуй, да. Але кожны бы самы пабожны быў бы крыху расчараваны, бо вы б мелі б сваю версію радасці. І таму Божае нараджэнне вельмі часта не можа прынесці нам радасць. Бо радасць для нас это штосьці матэрыяльнае. І што ж мы гэта Божае нараджэнне пачуем? Зноў Бог мяне любіць, і ўсё. Зноў тая самая кватэра, зноў тыя самыя праблемы, зноў тыя самыя мае грахі, тыя самыя слабасці, нічога мне больш не дасі, апрача гэтай радасці, што ты са мной. Менавіта.
Менавіта. Бо мы б хацелі, каб Христос нас сваім багаццем узбагаціў. А святы Павел кажа апостол, што Христос нас сваім убоствам узбагаціў. І каб адчуць радасць Божага нараджэння, трэба адкінуць эту матэрыяльнасць. Бо вельмі часта, размаўляючы з вамі, я чую, што было ўсё так добра, а потым мне штосьці сапсула свята. Што? Што можа сапсуць такое свята? Слова мужа, там штосьці не атрымалася, не ў час паставілі ёлкі ў касцеле, як бы звычайна бывае ў нас, і вось такія незадаволены паміж незадаволеных. Мы святары тым, што людзі не навяртаюцца, вернікі тым, што не ўдаецца ім хутка вельмі расправіцца сваімі грахамі, як цяжка Богу ўвогуле прынесці нам радасць, як цяжка нас ашчаслівіць. І таму, каб прыняць гэту радасць і сапраўды паверыць анёлу, што гэта вялікая радасць, што гэта радасць, якая можа проста зарабіць больше маё сэрца, трэба мець убогасць тых пачуццяў і прыняць тыя убогія знакі за сваёй радасцю. Браты і сёстры, зноў праз гэта Божае нараджэнне. І вось задайце сабе, бо я задаю сабе таксама пытанне, што б у гэтым жыцці магло мне прынесці сапраўдную радасць. І тады, напэўна, калі мы будзем чакаць той радасці, то нічога, што б здарылася ў гэтыя дні, не можа, конечно, нам забраць. Не дай Бог нам быць такімі перакормленымі панамі і панямі, якіх ужо нічога не можа усрадаваць. І нават сам Гасподзь Бог, каб хацеў гэта ўчыніць, то павінен зрабіць невядома, якія крокі ці планы. Радуйся, Марыя, поўная ласкі. Пан з табою. Радуйся, ты, браце, пан з табою. Ты знайшоў ласку у пана. І вось вялікая радасць. На жаль, напэўна, Бог не можа нам паабяцаць у гэта Божае нараджэнне новую кватэру, як бы мы абяцалі ці жадалі адзін аднаму. Напэўна, не можа паабяцаць, што, напэўна, ты паступіш, альбо, напэўна, у тваім жыцці развяжуцца ўсе праблемы, усе выздаравалі твае блізкія, і так далей, знікнуць твае грахі. Тым не менш, няўжо нам не хопіць гэтай вялікай навіны? Радуйся, бо пан з табою. Пытаецца сёння ў мяне касцёл, пытаецца сёння ў мяне Бог. І у залежнасці ад таго, як адкажу на гэта пытанне, залежыць ад таго, ці гатовы я святкаваць Божае нараджэнне, і ці сапраўды маё сэрца гатова ўсарадавацца. І што яго можа ўсарадаваць? Ці ў стане яго ўсарадаваць Бог сваёй ласкай? Ці чакае зусім чагосьці іншага? Радасці вам у гэтыя святы і ўсяго найлепшага. Пахвалены Ісус Христос.